Доброго ранку усім глядачам, доброго ранку. Салют, сябры. Привітання, Маргоша. Привітання, Лесик. А за тобой что, ніхто гонится? Да не, гэта я 5-й круг адолеў на стадыёне. Ты бегаешь? Ага, тренируюся. Кожны дзень на 1 круг больш. Учора было 4, сёння 5, а завтра 6 павінен прабегчы. И на что так себе мучить? Я слова даў. Кому? Сабе. А слова ж трымаць трэба. Разумею. Я сама слово дала, что летом буду каждый день музыкой заниматься. Не хочацца, а трэба. Во-во. А колькі табе яшчэ кругоў неабходна прабегчы, каб свае слова стрымаць? 10. Ого! Добрага ранка усім! Прывітанне, Кася. Я на рыбалку пасля праграмы збіраюся. Хто са мной? Лесик? Не магу, у мяне трэніроўка. Марго? І я не магу. Музыка. А ніяк нельга гэтыя вашу трэніроўку і музыку адмяніць? Ніяк, мы слова далі. Каму? Сабе. А, сабе? Тады без праблем. Самі далі, самі і назад узялі. Я колькі разоў так рабіла. А мы не будем парушаць дадзеныя словы. Не будем. Ну вы толькі на хвіліначку уявіце, як класна на рыбалцы. Сонейка свеціць, птушкі шчабечуць, рыбка клюе. Вядома, здорова. Толькі разумееш, у Маргошы сёння па плане пасля праграмы музыка, а ў мяне трэніроўка. Ну якія ж вы правільныя, па плане. Вось у мяне ніякіх планаў няма, бо канікулы. Захачу, на рыбалку пайду, захачу, у лес па грыбы, а захачу, у гамаку цэлы дзень валяцца буду, ці мультики глядзець пра сваю любімую Машу. О, а я сёння якраз і падрыхтаваў мультфільм і з Машай, і з рыбалкай. Глядзім усе. Ага. А можа і я, калі на рыбалцы буду, з такой русалкай пазнаёмлюся. Ці з рыбамі, якімі неверагоднымі. Класна было б. А вось цікава, якія самыя незвычайныя рыбы ёсць у свеце? А давайте паглядзім. Давайте. Так, самыя незвычайныя рыбы у свеце. Ой, гэта што за цуда-юда такое? Гэта ліставы марскі дракон. Належыць ён да сям'і марскіх конікаў. Яго яшчэ называюць анучнікам. Таму што тулава гэтага дзівака сапраўды анучу нагадвае. Але на дракона ён таксама падобны. А ён драпежнік? Укусіць можа? Ды не, Кася, ліставы марскі дракон зусім бяскрыўдны. Большае, што ён можа зрабіць, гэта схавацца ў водарасцях і замаскіравацца пад іх. Бо сам ён, відаць, усіх баіцца. О, а гэта паглядзіце, якая дзіўная рыба. Вельмі дзіўная. Рыба-кропля, адна з самых незвычайных жывёл свету. Ды яна і на рыбіну зусім не падобна. І тым не менш, гэта рыба. З такімі сумнымі вачыма і вялізным носам. Асноўнае месца, дзе плавае рыба-кропля, каралы. І кропля мяняе свой акрас у залежнасці ад іх колеру. О, вялізная рыбіна. О, а такую рыбу-жабу вы калі-небудзь бачылі? Не, а чаму яе так назвалі? Таму што яна рухаецца як жаба, раздуваецца з усёй моцы, а потым выштурхоўвае ваду праз жабры. А яшчэ у яе ёсць лапы, якія дапамагаюць скакаць. Ну, і каго толькі не сустрэнеш пад вадой. Нават рыб, якія падобны на пеліканаў. Так і ёсць. Гэта больше род ці рыба-пелікан. Ягоны рот нагадвае сумку-клюў у пелікана. Рот вялізны, а тулава, як у змяі. Я б спужалася, калі б такога пеліканчыка ў вадзе сустрэла. Таму, можа, не пойдзеш на рыбалку адна? Вядома, калі ты з сябрамі значна спакайней. Але ж вы не можаце са мной пайсці? Не можаце. Прыйдзецца дзядзечку Ау з сабой паклікаць. Якога яшчэ ау? А я ведаю, каго Кася мае на ўвазе. Пра яго нават і мульцік стварылі. Мульцік? А давайте паглядзім і мульцівіктарыну па ім правядзем. Давайте. Даўно мы мульцівіктарыну не праводзілі. Хто спыніў прагляд мультфільма?
Не хвалюйтеся, працяг мультфільма і віктарина па ім крыху пазней, а зараз прапаную пагаварыць пра сваякоў дзядзечкі Ау. Лесик, ты кого маешь на увазі? Лісуна, дамавіка, вадзяніка і іншых міфічных персонажаў. Гэта вельмі цікава. Згодны, цікава і пазнавальна. Слухайце, старажытныя славяне лічылі, што такія духі жывуць паўсюль. У доме дамавік, у бане баннік, у полі палявы, а ў балоце балотнік. А ў лесе лясун. А ён падобны на дядзечку Ау з мультика? Падобны. Лічылася, што лясун можа ператварацца ў звяроў і птушак, прыкінуцца кустом, дрэвам ці грыбам. Калі лісуна папрасіць, ён мог вывесці з гушчару, дапамагчы знайсці ў лесе грыбы і ягады, адшукаць хатніх пітомцаў, якія згубіліся. Ой, які малайчына! А дамавік, пра яго раскажы. У кожным доме, па павер'і славян, жыў дамавік, які назіраў за гаспадаркай, ахоўваў дом і, як правіла, не рабіў зла гаспадарам. А калі яны яго нечым усё ж такі раззлавалі? Тады ён мог ноччу ўшчыкнуць гаспадароў ці схаваць, напрыклад, якую-небудзь рэч. Адным словам, жартаўнік гэты дамавік. А дядзечка Ау з мультика на яго таксама падобны. А вадзянік ахоўваў рэчку ў возера ці мора? Так, Кася, калматы дзядуля з вялікім жыватом і доўгай зялёнай барадой увесь пакрыты цінай. Лічылася, што ён можа выклікаць буру на вадзе. А яшчэ вадзянік мог уцягнуць рыбака ў падводнае царства ці распужаць рыбу. Не, мне гэта не падабаецца. Добра, што вадзянік існуе толькі ў казках і міфах. Згодная, дзядзечка Ау з мультика более сімпатычны герой. Прапануйце далей паглядзець ягоную гісторыю. Прапануем. А пасля мульцівіктарыну правядзем. А таму, сябры, уважліва глядзіце мульцік і ўсё запамінайце. Ну а зараз абяцаная віктарына па мульціку дзядзечка Ау. Мы тут палічыліся, і лічылка вызначыла, што першае пытанне будзе ад Лесіка. Так, пра каго чытала казку дзяўчынка, калі дзядзечка Ау яе ўпершыню ўбачыў? Я ведаю. Маргоша, маўчы. Я адкажу, а лепей пакажу. Пачакайце. Куды гэта яна? Зараз убачыш, з'явіцца тым, пра каго чытала казку дзяўчынка ў мульціку. Рыта чытала казку пра прывіда. Ну што я казала? І гэта правільны адказ. Было однажды одно привидение, которое кричало страшным голосом. Другое пытанне будзе Маргоша задаваць. Слухаем уважліва. Пытанне ў мяне такое. Колькі свечак было на торце? Паспелі падлічыць? Ну, я на такія дробязі ўвагі не звяртала. А трэба было. Няўжо ты падлічыў? Вядома. І? Свечак было 6. Правільна? Правільна, Лесік. Рима, угощай гостей. Ой, дядюшка Ау! А цяпер пытанне толькі для вас, дзяўчынкі і хлопчыкі. І яго я прыдумала. Намалюйце героя мультфільма, якога убачыў дзядзечка Ау, калі дзеці уключылі тэлевізар. Супераўскае пытанне, Кася. А то у мяне ўсе пытанні такія. Свае лісты, сябры, дасылайце нам у добраранак. Адрасы памятаеце? Паштовы 220 114, город Минск, вуліца Макаёнка 9. Ці электронны добраранак tv@gmail.com. Пераможцы віктарыны атрымаюць прызы ад нас і часопіса «Умняша». Так што спяшайцеся. Ну, а зараз... не хочацца, але трэба развітвацца. Наперадзе новы дзень. Няхай ён будзе цікавым і насычаным. А яшчэ вясёлым і сонечным. А мы сустрэнемся, як заўсёды зранку. У нашым добраранку!